З 16 стагоддзя тыповы шляхецкі касцюм складаўся з трох асноўных элементаў. Жупан, які абавязкова падпаясваўся, а зверху накідвалася верхняе адзенне – дэлія або кунтуш. Разам з тым ішло развіццё шляхецкага касцюма па заходнееўрапейскай модзе. Аднак і тыя касцюмы стараліся як мага шыкоўней упрыгожваць. Дзеля таго, каб падкрэсліць матэрыяльны стан чалавека, які будзе насіць гэтыя касцюмы, месца і пасаду, якую ён займае ў дзяржаве. Маглі ўпрыгожваць самымі рознымі спосабамі. Гэта была вышыўка залатымі ці срэбнымі ніткамі, гэта былі каштоўныя гузікі, каштоўныя пярсцёнкі, з каштоўных матэрыялаў розныя ланцужкі ці засцёжкі. Аднак усе гэтыя ўпрыгожванні яны рабіліся выключана з тым, каб зрабіць больш багатым і больш прыгожым касцюм шляхціча. Жаданне і цяга шляхты да раскошы, да прыгажосці пашырылася пасля знаёмства з культурай усходу. Калі падчас розных ваенных сутычак шляхта ў якасці ваенных трафеяў забірала не толькі зброю ці ювелірныя вырабы, але і нават адзенне, напрыклад, тыя ж самыя кунтушы. Яшчэ такім папулярным аксесуарам шляхты былі гузікі і пярсцёнкі. Гузікі маглі быць па форме, па памерах самыя розныя, ад такой гарошыны, буйнай гарошыны да невялікага куюрынага яйка. А пярсцёнкі насілі больш з такой практычнай мэтай. Лічылася, што многія матэрыялы, з якіх іх выраблялі, яны служылі проціяддзю для страшных хвароб таго часу. З сярэдзіны 16 стагоддзя, калі ўжо склаўся такі сармацкі комплекс мужчынскага адзення, адным з асноўных элементаў гэтага комплексу, гэтага стану быў пояс. Спачатку гэта былі персідскія паясы, паясы з усходу, але потым прыйшлі нашы знакамітыя слуцкія паясы. Раней любы пояс насілі выключана з такой утылітарнай функцыяй, ён патрэбен быў, каб падтрымліваць адзенне. Простыя гараджане, простыя людзі, яны шылі паясы, рабілі паясы з больш такіх простых, танных матэрыялаў, але шляхта, багатыя людзі, яны, канешне, хацелі падкрэсліць і свой стан, і сваё багацце, і мець у сваім гардэробе не проста прадмет касцюму, прадмет адзення, але і той прадмет, якім можна было б ганарыцца, які можна было нават бы перадаваць у спадчыну. Такім прадметам сталі слуцкія паясы. Спачатку такія паясы прывозілі з тэрыторыі ўсходу, з Персіі, з Турцыі, але з цягам часу, з іх пашырэннем, з ростам іх папулярнасці пачалі вырабляць гэтыя паясы на тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Адной з самых знакамітых былі мануфактуры ў Слуцку і ў Несвежу, і гісторыя несвежскай мануфактуры яна пачынаецца з першай паловы 18 стагоддзя, калі князь Геранім Фларыян Радзівіл у Несвежы не адчыняе гэту мануфактуру па вытворчасці гэтых усходніх паясоў. Яна так і называлася персіярня, таму што за ўзор браліся гэтыя знакамітыя персідскія паясы, і на гэтай мануфактуры капіраваліся гэтыя персідскія паясы. У 1752 годзе віленскі ваявода Міхал Казімір Рыбанька у Несвежы адчыняе мануфактуру па прайзвольству ваўняных гэтых паясоў, а праз 10 год ён аб'ядноўвае дзве мануфактуры, мануфактуру ў Слуцку і мануфактуру ў Несвежы ў адну. І для яго гэта быў такі прыбыльны ход, таму што менавіта паясы, якія ткаліся ўжо на гэтай мануфактуры, аб'яднаны, сталі папулярнымі не толькі па ўсёй тэрыторыі Рэчы Паспалітай, але і нават за яе межамі. Самым вядомым кіраўніком слуцкай мануфактуры, напэўна, з'яўляецца Ян Маджарскі. Менавіта ў часы яго кіравання тэрмін «слуцкі пояс» стаў пазначаць тое, што мы зараз уяўляем сабе ў галаве, калі кажам пра слуцкія паясы. Менавіта пры ім яны сталі папулярнымі па ўсёй усходняй Еўропе. Але імя Ян Маджарскі – гэта імя чалавека ўжо на мясцовы, на беларускі лад. На самой справе ён радзіўся ў Стамбуле, у армянскай сям'і, і яго сапраўднае імя – Аванес Маджарянц. У сярэдзіне стагоддзя ён знаёміцца з Радзівілам, той запрашае яго ў сябе на мануфактуру для таго, каб ён спачатку навучаў мясцовых майстроў, але з цягам часу ён сам становіцца кіраўніком гэтай мануфактуры.
Акрамя Яна Манджарскага на мануфактуры працаваў яго сын Лео Манджарскі, а таксама жыхары са Слуцка, з Несвежа і з розных навакольных вёсак. З цягам часу беларускія майстры, якія выраблялі, ткалі гэтыя слуцкія паясы, яны не проста капіравалі гэтыя усходнія персідскія паясы, але і дабаўлялі нешта сваё, напрыклад, тое, што характэрна для беларускай культуры. Напрыклад, лісце дрэў, галінкі дрэў, кветкі рамонкаў, незабудак, васількоў і многае іншае. Дзякуючы вершу Максіма Богдановича «Слуцкія ткачыхі» мы зараз ведаем пра слуцкія паясы ад самай пачатковай школы. Але разам з папулярнасцю гэтых слуцкіх паясоў Максім Богданович стварыў, напэўна, адзін з самых знакамітых міфаў адносна гэтага прадмета адзення. Быццам бы ткалі такія паясы дзяўчыны. На самой справе ўсё было наадварот. Выраб слуцкага пояса ён патрабаваў значных фізічных намаганняў, і ў асноўным на такіх мануфактурах працавалі выключна мужчыны. Прадукцыя слуцкай мануфактуры па асартыменце была вельмі разнастайная, там ткалі розныя упрыгожванні, галуны, тасьму, але самым асноўным ўсё ж такі былі слуцкія паясы. У год на мануфактуры выраблялі 200 штук гэтых паясоў, якія былі багата упрыгожаны золатам, срэбрам, і кожны пояс не быў падобны адзін да аднаго. У даўжыню такія паясы былі больш за 3 метры, у шырыню ад 35 да 45 сантыметраў. Для упрыгожвання толькі аднаго пояса маглі выкарыстаць ад 60 да 200 грам золата. Паясы, якія ткаліся на слуцкай мануфактуры, абавязкова падпісваліся. Уздоўж пояса ішоў тэкст або проста слова «Слуцк», або «Мяне зрабіў Слуцк», «Выраблена ў Слуцку», ці імя майстра Ян Манджарскі ці Лео Манджарскі. Усе паясы падзяляліся на простыя паясы, паўлітыя і літыя. Самымі простымі былі паясы, якія ткаліся толькі з шаўковых нітак і больш ніякімі матэрыяламі, металамі не ўпрыгожваліся. У паўлітых паясах у якасці ўпрыгожвання для арнамента, калі ткалі арнамент, дадавалі залатыя або срэбныя гэтыя ніткі, а самымі каштоўнымі, канешне, былі літыя паясы, літыя або адліваныя іх называлі. Яны нагадвалі доўгае бліскучае гэтае палатно, і чым больш было залатых ці срэбных нітак, тым больш пояс станавіўся шурпатым і матавым, і яго трэба было прапусціць праз спецыяльныя валы, каб ён ужо стаў такім гладкім металічным поясам, быццам металічным поясам. Колеры паясоў былі самыя розныя: цёмна-чырвоныя, блакітныя, малінавыя, зялёныя і нават чорныя. Па характары малюнка паясы падзяляліся на некалькі варыянтаў. Самымі простымі былі аднабаковыя паясы, калі ў пояса быў проста знешні і адваротны бок. Крыху складанейшымі былі аднабаковыя двухасабовыя паясы. Іх можна было скласці папалам, і адна старана і другая старана уяўлялі быццам два розных асобных поясы розных колераў. А самымі складанымі былі двухбаковыя чатырохасабовыя паясы. Дзеля гэтага пояс быў пасярэдзіне падзелены на дзве часткі розных колераў, але пры аднолькавым арнаменце. Вось два розных колера на адной старане, два розных колера на другой старане. І калі такі пояс складаць папалам, то адну, то другую старану, гэта выглядала так, быццам бы у чалавека ёсць 4 розных дарагіх, упрыгожаных, багатых слуцкіх пояса. У такім поясе адна старана магла быць больш светлай, светлых колераў, светлых таноў, а другая больш цёмнай ці нават увогуле чорнай. І у залежнасці ад месца, куды шляхціч надзяваў гэты пояс, ад свята, можна было надзяваць пояс, падпаясвацца то адной, то другой стараной. Напрыклад, на розныя святы надзявалі светлай стараной наверх, а ў часы жалобы апраналі вось чорнай стараной паверх. Сам слуцкі пояс састаяў з 4 асноўных частак. Сярэдняя частка. Па канцах пояса ішлі вялізныя прамавугольныя галовы, на якіх маглі ткаць малюнак ці вазонаў з кветкамі, ці проста кветак, ці расквітнелыя галінкі дрэваў. Сярэдняя частка пояса складалася з папярэчных арнаментаваных палос адной формы і аднаго памеру. Уздоўж усяго пояса ішоў бардзюр з геаметрычным або раслінным арнаментам, і на канцах гэтага пояса каля галоў ён упрыгожваўся бахрамой. Бахрама па памерах залежала толькі ад жадання заказчыка, але стандартныя
былі ад 10 да 17 сантыметраў. Часцей за ўсё для пояса выбіралі жоўты, аранжавы, сіні колер, але з цягам часу памер пояса, памер асноўных частак маглі мяняцца па жаданню заказчыка. Прыкладна ў 40-е гады 19 стагоддзя слуцкая персіярня спыняе сваю дзейнасць. Пад канец стагоддзя многія паясы сталі прадметамі калекцыявання, і многія з музеяў хацелі бачыць у сваіх зборах гэты элемент мужчынскага касцюма. А зараз кожны жадаючы можа паглядзець на сапраўдны слуцкі пояс у Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь.